адзін з самых вядомых амерыканскіх эстрадных выканаўцаў, які запісаў 18 залатых і 3 плацінавых альбома. Яго вылучала вельмі вольная манера выканання і багаты тэмбр голасу. Шматлікія яго кампазіцыі прысвечаны глыбокім, шчырым чалавечым пачуццям. Ён Энді Уільямс. Філінс. оркестра «Аккорд» у школе проводятся мерапрыемствы ў рамках пазакласнай работы, накіраванай на фармаванне духоўных каштоўнасцяў вучняў школы. Адзін з іх спектакль «Мэри Поппинс. До свидания». Зараз прагучыць фрагмент з гэтага спектакля. Максим Дунаевский, «Леди совершенства». Солистка, лауреат международных конкурсов Анастасия Москалева.
дзяцінства самыя лепшыя і яркія фільмы. Ужо 4 гады ў нашых праграмах пабуры лепшых мелодый кіно.
свайго педагога Карозы Надзей Дроны на сцене международных конкурсов Скоробогатова Мария, попурри русских народных песен. якое доступно толькі вузкому кругу таленавітых кампазітараў. Гэта музычны гумар. Майстрамі музычнага жарту выкарыстоўваюцца парой зусім нечаканыя прыёмы і зусім не падыходзячыя на першы погляд прадметы. Напрыклад, друкарская машынка. У 2017 годзе на міжнародным конкурсе музыкі «Свет» мы выканалі гэты твор і атрымалі гран-пры. Лерой Андерсон. Соло для друкарской машинки с оркестром. Солистка Катерина Лапко.